Lidi ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple posedí. Medvediki. A tak ani nevědí, že než kožich čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Brum, brum, Аповеды для Ганулькі. O čem se zdá medvědům? Hlavu, zadek, nohu schovej do brlohu. Brum, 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 brum. Zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel mi, nechávejte Пригоди у velmi, скалах. nebo si zboříte dům. Сёння цябе, дарагая Ганулька, і вас, мілыя дзеці, я запрашаю ў Швейцарыю. Але не хвалюйцеся, пры гэтым мы застанемся ў Чэхіі, таму што край, куды мы паедзем, называецца Чэшская Швейцарыя. Каб быць як новенькі, Гонза на дарожку выкупаўся ў рэчцы Кржыніцы. Увага! Па рэчцы праходзіць дзяржаўная мяжа. Я падлічыў, што медведзяняты за сёння наведалі Нямеччыну 33 разы. І гэта без пашпарту. Спалохаў іх толькі гурток нямецкіх турыстаў. Мы б тут нікога не разумелі, падумалі мядзведзікі і вярнуліся на радзіму. Чэшская Швейцарыя гэта перадусім скалы, скалы і зноў скалы. А між іх рэдкія кветкі, ручаі з празрыстаю вадою і такія вузкія і заблытаныя цясніны, што не кожны знойдзе дарогу. Трэба пільнавацца, каб медведзянят тут не згубіць, сказаў я сабе. Потым я знайшоў незвычайныя пёркі. Яны належаць рэдкаму хіжаку, пералётнаму сокалу. Можа, у яго пад навесам скалы гняздо? Калі толькі пералётны сокал куды не адляцеў. На месцы, дзе ляжаў стары шкілет жывёліны, я ўсвядоміў, што Гонзы з Ілішкай са мною няма. Гонзічак, братка, штосьці тут падазронае. Што? Мы адны. Здаецца, наш двухногі сябар Вацлаў згубіўся. Падобна да таго. Нідзе нікога. Чакай, можа, ён вунь у той хацінцы? Дык чаго мы чакаем? Я пайду туды. Дзе ж падзеліся мае мядзведзікі, думаў я. Куды ж дзеўся гэты Вацлаў? Я б яго ўнюхаў, але гэтая паганка так смярдзіць, што я больш нічога не адчуваю. Але што мы будзем рабіць? Вакол адны скалы, а цераз іх не пералезеш, братка. Спакойна, сястрыца, у мяне геніяльная ідэя. Кажаш, іх не пералезеш? Тады іх падкапаем. Гэта хоць і цяжкая праца, але нельга ленавацца. Ты ж ведаеш мядзведжую прымаўку. Пашыўся ў медвядзі, без працы не сядзі. Прымаўку ведаю, як і тое, што скалу не падкапаеш. Ну, тады не замінай. Што ў цябе зноў? Не бачыш, я працую. Я ж хачу дапамагчы. Ты не дапамагаеш, а закопваеш. Мне гэта не падабаецца. З мяне хопіць. Бачыш, я ледзь не ўпаў праз цябе. І Вацлаў бог ведама дзе. Так, трэба яго шукаць. Толькі невядома дзе. Ну, пойдзем, напрыклад, туды. Там пабачым. Ну, не ведаю. Па такім бездарожжы ён бы ўніз не трапіў. Я доўга іх шукаў, а сам тым часам выйшаў на месца з прыгожым выглядам. Але я так сумаваў па медведзянятах, што нават не мог як след радавацца краявіду. Я фатаграфаваў і пры гэтым сумаваў. Мне так сумна, Гонзічак, так сумна. І мне. Мы больш Вацлава ніколі не ўбачым. Глядзі, пячора. То залезем у яе і застанемся тут. Аднойчы яе назавуць Мядзведжая. І будуць баяцца хадзіць сюды ў грыбы. Ах, як гэта ўсё сумна. Я ішоў далей і папракаў сябе, што не пільнаваў іх як след. Ага, пячора. Ці маглі яны там схавацца? Наўрад ці. Я ўвайшоў туды і на ўсякі выпадак гукнуў: Элішка, Гонза! І тут яны пранесліся міма, як віхура. Я хутчэй пабег да выхаду і там іх убачыў. Во дзе была сустрэча. Элішка на радасцях залезла на дрэва, а Гонза мяне ўрачыста і старанна аблізаў. Вацлаў, не паверыш, як моцна мы, мядзведзі, сумуем. Мы з Элішкай у цёмнай пячоры пакляліся, што будзем цябе ад сённяшняга дня пільнаваць. Потым я паказаў Гонзу і Элісцы прыгожы краявід. Але далячыні іх не надта цікавілі. Галоўнае, што мы былі разам і радаваліся гэтаму. На момант я зноў спалохаўся, што яны некуды падзенуцца. Але не, яны прылеглі непадалёк ад мяне. Гэтак і сённяшні наш паход, Ганулька, скончыўся шчасліва, як тая казка. Brum, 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 ovšem se zdá medvědům, hlavu zadek nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel mi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům. Honzíka a Elišku podrbejte na bříšku, strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Brum, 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 o čem se zdá medvědům, hlavu zadek nohu schovej do brlohu. Brum, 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 zaspíváme medvědům. Dobrou noc vyšel mi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte dům.